Добрый вечер. Олег Груздзілович, Радіо Свобода. Мы починаем наш наўпроставы рэпартаж, перадачу «Бой за Курапаты», вынікі дня, у якой мы подвядзем вынікі сённяшняга дня, первого дня весны, 1 сакавіка 2017 году. В этой перадаче мы подсумуем сённяшнюю падзею. Это такая значная падзея. Абаронцы Курапатаў разом с прадстаўнікамі грамадскасці былі у Менгарвыканкаме на прыёме у мэра, у кіраўніка, у старшыні выканкама Андрэя Шорца, дзе вялі размовы якраз о лёсе гэтай будоўлі, супраць якой выступаюць абаронцы Курапатаў. Я буду акцентавацца, попрошу наш оператора забіць такую панораму, так было бачна, дзе мы знаходзімся і што тут адбываецца. Бо шмат людзей наракаюць, што не разумеюць, где это адбываецца. Все привыкли, что Курапаты это там у лесе, где крыжы, але где же эта будоўля? Так вось мы бачым, вось эта будоўля, там якраз за этим зеленым плотом збіраюцца пабудаваць офісны будынак. Дарэчы, у пашпарце не пазначана, колькі будзе памераў гэты будынак, якія яго габарыты і колькі нават паверхаў невядома. А тут мы знаходзімся вось каля самай кальцавой дарогі. Вот этот плот, это кальцавая дарога там далей. Таму, дарэчы, тут даволі незручна здымаць, незразумела, где это адбываецца. А там вось влева от мяне там перакрыжаванне вуліцы Мірошніченка з кальцавой дарогай. І калі ідуць традыцыйныя шэсці ў Курапаты, то вось тут людзі якраз па гэтай сцежцы, па этой дарожцы праходзяць туды ў арку, праз кальцавую і трапляюць у Курапаты. Але лес пачынаецца ўжо вось тут, і менавіта тут таксама лічылася, што гэта ўжо месцы расстрэлаў. Да 2013 году дакладна вядома, што гэты кавалак зямлі, вот гэты 0,3 гектара, за які зараз спрачаюцца, ён уваходзіў у ахоўную зону. А дзе немагчыма было будаваць, нешта будаваць, увогуле весці нейкія працы. Але потым аказалася, што ў 2013 годзе гэты кавалак быў выкуплены от этой арганізацыі Белрэстаўрацыя. А з 2014 года нібыта гэты кавалак ужо не в ахоўнай зоне, і таму яны атрымалі дазвол на гэта будаўніцтва. З-за чаго зараз вядуцца спрэчкі. Вось мы будзем паспрабуем высветліць меркаванне пра гэту сустрэчу, чаго яна дамаглася, які вынік і якія перспектывы адкрыліся падчас гэтай сустрэчы для вырашэння гэтага канфлікта. Таксама мы сёння убачымся з нашай калегай, маёй калегай Ганнай Соусь. Добрый день, Олег. Добрый день. Ганна тут оказалась довольно выпадкова. Ганна ведома тем, что как раз 15 год тому, 15 прошло уже, 2001-2002 год, тут у Курапатах, калі шла основная борьба за гэты меморыял, калі будавалі кальцавую, то Ганна вела шмат рэпартажаў адтуль, а потым яна была яшчэ укладальніцай кнігі пра гэта змаганне. І мне вельмі цікава, Ганна, як вы параўноўваеце тыя падзеі з гэтымі, той лагер з гэтым, якія ёсць адрозненні, якія аналогіі? По-перше, я все ж скажу не выпадкова, я тут, я только что прилетела с Праги ў Менск, из лётнейшай, яшчэ нават не заехаўшы дадому, нават з валізкамі прыехала ў Курапаты спецыяльна, бо я сачу ад самага пачатку гэтай акцыі, што тут адбываецца, і мне вельмі важна было пабачыць гэта на свае вочы, вельмі важна было параўнаць з тым, што адбывалася 15 гадоў таму. Першае ўражанне, яно яшчэ не курапацкае, таксіст, з якім я ехала з лётнейшай сюды, я запыталася яго пра Курапаты. Ён все жыццё пражыў у Менску, але не ведаў, што гэтае за месца, бачыў гэтыя крыжы, калі прыязджаў. Я яму па дарозе патлумачыла, што гэта месца згубы ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. Ён шмат гадоў прыязджаў, бачыў крыжы, але проста не уяўляў, што тут адбываецца. Але у лагеры абаронцаў Курапатаў, з некаторымі я паспела ўжо пазнаёміцца, тут нікому не трэба тлумачыць, што тут адбывалася з 37 па 41 год. І я уже зараз бачу, што Славамір Адамович прыйшоў наведаць лагер, а сярод знаёмых мне людзей тут з Кобрына прыехаў сёння Александр Мех. Мы з ім яшчэ сёння будзем гутарыць, грамадскі актывіст, які збіраецца тут на некалькі дзён застацца. Я паспела за 30 хвілінаў, што тут знаходжуся, пагаварыць з некаторымі маладымі людзьмі. Ось яны па 2-3 дні ўжо начуюць у Курапатах, даведаліся праз сацыяльныя сеткі, праз сайт Радыё Свабода, іншых сродкаў масавай інфармацыі пра гэтую акцыю і проста ахвярна далучаюцца да яе.
Ганна, Так. что вы скажете про усталяванне лагера, як ён працуе, ці ёсць нейкія от аналогіі з тым, што было 15 гадоў таму. Я чаму пытаюся, бо в 2014 годзе я быў на Майдане, якраз калі там пачыналось, і калі першы раз прыехаў сюды, мне вельмі шмат такіх падабенстваў я ўбачыў. Мне здаецца, што з таго часу как-то вот такія актывісты навучыліся организовывать свой быт, вот гэтыя палаткі, гэтыя вогнішчы ў бочках, электрычнасць, генератор, вельмі шмат нагадвае Майдан. А што было тады? Ось тады генератару не было, але, як на маё ўражанне, было больш уладкавана для меншай колькасці людзей, бо там было менш валанцёраў, быў сапраўды вялікі вайсковы намёт, у якім была печка-буржуйка, у якім былі нават нейкія ложкі такія, і там можна было гатаваць у гэтым намёце, можна было спаць. Цяпер я паглядзела ў намётах, людзі ляжаць на зямлі, на нейкіх такіх падстілках спяць, што таксама это вельмі для здароўя не вельмі добра. І вось гэтыя невялікія намёты, я уяўляю, што это... Я ведаю, вот такі ў тым намёце спяць, і ще у тым вялікім. А все астатнія намёты выкарыстоўваюцца для рэчаў. Вось гэты намёт, ён цалкам запоўнены цёплымі рэчамі, якія людзі прывозяць сюды. Коўдры, шведры, все што заўгодна. А так, то тут вельмі аптымістычная атмасфера, вельмі творчая атмасфера. Я прапаную, магчыма, зараз мы паслухалі бы, бо тут Барт Анатоль Кудлавецкі прыйшоў падтрымаць валанцёраў і пачынае спяваць, а не пакуль перадаю мікрафон. Так, да. Ганна, сёння ж адбылася эта цікавая падзея, да? Но вы не ведаеце, што там было, вы уже читали, да? Значит, сустрэліся з Шорцам, дамовіліся, што за тыдзень, пакуль ён будзе вырашаць, разбірацца з гэтай праблемай, нічога быццам бы мяняцца не будзе. Але, абаронцаў угаворвалі, спыталіся, калі, вы снімеце лагер, сказалі, вот Павел Северинец скажа, што яны адказалі на гэта, што лагер будзе стаяць дагэтуль, пакуль не ўбачаць вот этой паперы падпісанай, што будоўля спыняецца. Зміцер Дашкевіч такое пазваніў, каб даведацца вот пра вынікі гэтай, пра каментар, да, вынікаў гэтых сустрэч. Он сказаў, што для нас нічога новага, для нас галоўнае, каб спынілі будоўлю. А чыноўнікі могуць вырашаць што заўгодна. Галоўнае дамагчыся гэтага. Олег, дазвольце, я правяду невялічкую паралель з тое, што было 15 гадоў таму. З 24 верасня па 8 лістапада, 45 дзён фактычна, будаўніцтва, пашырэння Менскай кальцавой дарогі праз Курапаты было спыненае, будаўнічай працы не вяліся. І лагер працягваў існаваць, людзі начавалі і чакалі. Але праз гвалт будаўнічай працы былі адноўленыя. Так што, калі валанцёры кажуць, што яны не будуць сыходзіць да канчатковага рашэння, правдападобна, што яны кіруюцца і тым досведам 2001-2002 году, калі спачатку працы спынялі, а далей яны аднаўляліся праз гвалт. Безумоўна, так. І я ще додам, що Павел Северинец, коментуючи виніки зустрічі з старшинем Гарвыканкама Шорцем, сказав, що ми довели до керівництва Гарвыканкама, що це не тільки проблема Советского району Менска, ці проблема самого Менска, це національна проблема Курапати, і її треба вирішати на таким узровні. Ось тому і виникає питання, чи здольний мер старшиня Гарвыканкама Шорець вирішити цю проблему. Але, тим не менш, ось сказали представники громадськості, які удзельнічали у зустрічі, що яны давілі эту думку і убачили, що яна, зразумелая, що гэта позиція, ці ухваляецца, ці нечего невядома, але во всяком разе яе разумеюць і прымаюць, што гэта праблема вообще агульнанацыянальная. Олег, я бачу тут, і, напэўна, мы можам бачыць праз нашы відэаздымкі крыжы, якія паўсталі у Курапатах, драўляныя крыжы. І сёння абвешчаны збор сродкаў на платформе Талака на збор на ўбудаванне новых крыжоў, металічных крыжоў, якія будуць усталяваныя вакол Курапатаў, па ахоўных зонах Курапатаў, каб запабегчы новага будаўніцтва. Мы тут дамаўляліся, скажу про такі сакрэт, мы дамаўляліся з Алексеем Янукевічем наконт сустрэчы тут, каб абмеркаваць вынікі гэтай сустрэчы, размовы з Шорцам. Пакуль яго няма, таму мы пойдзем тады да абаронцаў, пагутарым з імі, каб даведацца іх рэакцыю вось на гэтыя рашэнні. Вось тут гэтым часам Барт Анатоль Кудласевич пачаў спевать. Давайте мы пойдем до Алексея, ближе, можно до Славомира Добомовича. Славомир, добрый день. Радио Свобода, мы вас витаем.
Добрый день. Добрый вечер уже. Добрый вечер, да. Вы в курсе, что сегодня была размова с Шорцем гарвыканкамі, и яны вырашили тыдзень как бы дать, вернее так, Шорец сказал, что дайте мне тыдзень на высветление этой ситуации, за этот час нешта будзе прымацца рашэнне ці спыняць гэтую будоўлю, ці аднаўляць, ці что-то такое. Адваронцы настойваюць, што ва ўладаў два выйсці: зачыніць будоўлю альбо арыштаваць всех абаронцаў. Што вы думаеце, які сапраўды будзе знойдзены кампраміс, які будзе вынік? Ну что тут, я думаю, як стары нацыяналіст, які бачыў і бачыць усе дзеянні ўладаў, якія і ўсе гэтыя дзеянні заточаны толькі на одно: ліквідацыя, нейтралізацыя любого, самага найменшага беларускага жыцця тут у Беларусі. Вось. Зыходзячы з гэтага вопыту, што могу сказаць? Будуць цягнуць час, будуць... Ну, яны... Адно вырашэнне, яны будуць вырашаць, як выйсці з сітуацыі з найменшымі, значыць, выдаткамі для сябе. І ўсё ж такі я тут захоўваю песімістычнае пакуль. Вы не верыце, што яны спыняць будоўлю? Не, значыць, яны, вядома, прыйдзецца ім спыніць толькі пры нашым грамадскім ціску. І ніяк інакш. І ніяк інакш. Таму трэба захоўваць пільнасць, заставацца, стаяць, дзяжурыць да канца, як ужо, я думаю, гэтую сітуацыю разумеюць кіраўнікі гэта намётава лагеру. Вось, і толькі так, не паддавацца на нейкія тут, значыць... Як кажуць, не паддавацца на правакацыі. Добра, Славомир, дазвольце вам запярэчыць. Но все ж таки, вось возьмем этого старшыню гарвыканкама нового молодого Андрэя Шорца. Вядома ўжо, як менш я ведаю, апошнія два факты. Калі збіраліся пабудаваць касцёл у Катлоўкі, вмешаўся Шорец, ну, вмешаліся праабаронцы, там, зялёныя, будоўлю Шорец спыніў і сапраўды дамогся, што яна перанесена на другое месца. Потым недавно яшчэ, памятаеце, месяц таму жанчына залезла на кран, патрабавала, там дамагалася вырашэння сваёй праблемы, пайшлі да Шорца, Шорец ўсё ж такі вырашыў праблему, зараз яна как бы ўжо задаволеная. Ці не выключаеце вы, што вот чалавек такого ўзроўню, старшыня гарвыканкама можа вырашыць праблему, што не абавязкова это падымаць наверх, як у нас кажуць, адзін чалавек толькі можа вырашыць? Ну, яны могуць куды заўгодна падымаць, могуць дазволу ў Крамля зноў пытацца, я не ведаю. Но тут вашы довады не пярэчаць маім довадам. Зноў жа пры ціску. Жанчыне трэба было залезці на кран, каб нешта зрушылася. І тое ж самае і з Катлоўкай, пабудовай касцёла. Я, наколькі памятаю, там вялікі рух быў, зялёныя былі, падключыліся. Зноў жа, гэта не проста так прыйшоў нехта, так сказаў... Так, была барацьба. Так. Была барацьба. І тым больш тут знакавае месца, Курапаты, тут тым больш будзе барацьба. І толькі наш ціск, я яшчэ паўтараю яшчэ раз, толькі пры умове грамадскага ціску. Всё. Дякую вам, Вігі. Это был Славомир Адамович. Мы пыталіся его про тое, які вынік этого противостояния ён прадбачыць. Ён сказаў, што толькі праз ціск можна дамагчыся спынення гэтай будоўлі. Тым часам да нас прыйшоў Алексей Нукевич, старшыня партыі БНФ, якого мы чакалі, які удзельнічаў вось у тых самых перамовах у гарвыканкаме, якія сёння былі раніцай і да якіх вельмі все чакалі. Это была фактычна такая галоўная падзея тыдня, все чакалі гэтай сустрэчы, і які вынікі, самае галоўнае, на вашу думку, ці адкрылі этой перамовы, этой размова нейкую перспектыву вырашэння гэтага канфлікту? Я думаю, што нельга казаць пра сапраўды вырашэнне ўжо гэтага канфлікту. Я думаю, што гэта была з аднаго боку дэманстрацыя Менгарвыканкама, што яны усведамляюць значнасць таго, што адбываецца тут у Курапатах зараз і наогул саміх Курапатаў. Як сам Шорец сказаў, што гэта тэма ўжо выйшла на нацыянальны ўзровень, гэта не толькі пытанне Гарвыканкама, але таксама гэта сведчанне таго, што
улады будуць імкнуцца зацягнуць сітуацыю, так бы мовіць, забалтаць гэты канфлікт у спадзяванні на тое, што людзі тут стомяцца ад пратэсту, асабліва калі нічога нібыта не адбываецца, не прыязджаюць будаўнікі. З вашых, прабачце, каментароў я ўжо ўбачыў, што такое адбывалася падчас сустрэчы, да? Забалтывалі. Абсолютно, абсолютно. То бок было імкненне забалтаць на самой сустрэчы, безумоўна. Аднак в шырэйшай перспектыве, я думаю, улады будуць імкнуцца падвесіць гэтую сітуацыю, знізіць накал грамадскага супраціву супраць гэтага будаўніцтва і у залежнасці ад таго, ці людзі на гэта павядуцца, можа быць, вернуцца сапраўды да гэтага будаўніцтва, а можа быць, все ж таки адступіць. Я думаю, што сустрэча сёння ў гарвыканкаме показала, што няма жорсткай пазіцыі, няма цвёрдай пазіцыі. Ёсць разуменне, што проста сілай праз калена з пратэстоўцамі не атрымаецца разабрацца і папросту замяць гэтае пытанне. Таму сённяшняя сустрэча проста падкрэсліла важнасць таго, каб вось гэты пратэст працягваўся, каб усё больш і больш людзей да яго далучалася. Дарэчы, а наколькі балюча тое, што тут адбываецца для ўладаў гарадскіх, вось па вашых адчуваннях? Ці ўгаворвалі вас паўліяць, паўплываць на абаронцаў, каб яны згарнулі гэты лагер, каб занозы гэта не было? Было такое пажаданне выказанае, што давайте вось мы пакуль будаўніцтва не праводзім, як мінімум на гэтым тыдні ніякага будаўніцтва не будзе, таму скажыце, няхай людзі ідуць дамоў, няхай ўжо адпачнуць, што ім тут мёрзнуць, нічога не будзе адбывацца, няма сэнсу тут стаяць. Пагроз не гучала? Пагроз не гучала, прагучала такая схаваная пагроза датычна стаўлення да будаўнікоў. Таму што сказалі, калі людзі вашы там знаходзяцца, па вялікім рахунку это іх жаданне, хочуць там быць, няхай будуць, але былі сведчанні ад будаўнікоў, што на іх ціснулі, ім пагражалі, на іх спрабавалі ўдзельнічаць фізічна. І міліцыя пакуль што трымаецца ў баку ад гэтага канфлікта, аднак калі працягнецца такое стаўленне да будаўнікоў, так не выключана, што міліцыя вымушана будзе ўмешацца. Я на гэта адказаў, што з боку абаронцаў курапатаў ёсць вельмі шмат сведчанняў задакументаваных, што самыя будаўнікі якраз нападалі, рвалі вопратку, штурхалі, збівалі з ног абаронцаў курапатаў. Ясно. Алексей, тут у нас наша коллега Ганна Соусь. Дарэчы, Ганна, Алексей точно казаў пра тое, што як паводзілі сябе будаўнікі падчас пачатку этого канфлікту, а як паводзілі сябе будаўнікі тады, 15 год таму? На пачатку даволі варожа, калі Алексей таксама гэта ведаў, бо ён браў удзел і ў той акцыі абароны. Спачатку даволі варожа, потым нейтральна, а пры канцы ўжо часам мы дапамагалі абаронцам, часам мы прыносілі, бывала, ежу, і больш-менш нармальна давалі тэлефоны ім, і так пад канец, калі ўжо бачылі тое, што ў рэальнасці адбываецца, што людзі адстойваюць, самі даведваліся больш пра тое, што такое курапаты, бо тады, калі пашыралі Менскую кальцавую дарогу, збольшага будаўнікі працавалі не з Менску, а з абласных і з раённых будаўнічых трэстаў. І людзі, якія сюды прыязджалі, проста не ведалі многія пра гэтае месца. З часам вось яны, хаця яны, як бачыце, выконвалі загад, калі трэба было бульдозерамі крыжы валіць, яны іх валілі. Што далей у іх душы, у сэрцы адбывалася, мы ведаць не можам, але я думаю, што нейкае паразуменне з будаўнікамі, з простымі людзьмі, якія проста працуюць дзеля таго, каб зарабіць на жыццё, знайсці можна. І я хацела бы толькі што я даведалася пра тое, што сюды зараз вязуць піяніна. І што тут будзе ўжо сапраўдная сцэна, тут выступаюць музыкі, але будзе сапраўдная сцэна ўжо, і то могуць адбывацца сапраўдныя канцэрты. Пра гэта казаў Лацій Ромінак, і гэта ўжо хвілін праз 20-30, магчыма, гэта адбудзецца. Так, Наста Дашкевич написала это у Фейсбуку, пакуль ее еще не привезли, чакаем, да. Значит, это Радио Свобода, мы ведем нашу передачу «Вынікі дня. Бой за курапаты». И у нас комментовал падзеі сённяшняга дня Алексей Янукевич, старшыня партыі БНФ, які ўдзельнічаў сёння ў сустрэчы з старшынём гарвыканкама Андрэем Шорцам. Вы, Алексей, казалі, дарэчы, пра тое, што гэта ўжо нацыянальная праблема. Так, вось у нас ёсць тут Алексей Мех з Кобрыну, Александр, прабачце, Александр, і мы паспрабуем да яго падысці, каб даведацца, а які розгалас у Кобрыне мае гэтая праблема. Александр, добрый дзень. Добрый день вам.
Радио Свобода. Мы вас вітаем у простым эфіры. Наша перадача мы подводзім штодзённа вынікі дня змаганняў за курапаты з гэтай будоўлі. Алексей Янукевич, вот, які сустракаўся сёння са старшынём гарвыканкама, адзначыў, што яны даводзілі думку, што это нацыянальная праблема. Ну, а вот што скажаце вы, ці ведаюць у Кобрыне пра тое, што тут адбываецца? Ну, наколькі я саме так мяркую, што няшмат у Менску ведаю, што тут адбываецца. Справа ў тым, што інфармацыя тут абмежаваная, і яна абмежаваная і не сёння, і не заўтра, яна абмежаваная на працягу вось гэтых год, якія пры ўладзе знаходзіцца вось гэты рэжым. І мы сёння вось прыехалі, не толькі я з Кобрына прыехаў, это Валера Фамінскі, ён прыехаў з Берасці, Александр Швед, ён прыехаў з Баранович, Рыгор Грык, ён прыехаў з Баранович. Это мы прыехалі сёння бараніць сваю Беларусь і бараніць Беларусь менавіта ад вандалаў. А вось вандаламі сёння выступае якраз эта дзяржава. Вось сама гэту дзяржаву прадстаўляюць вось гэты чыноўнікі, вось гэты прадпрымальнікі, якія будуюць. І вось мы проста прыехалі супрацьстаяць вось гэтаму вандалізму. Ці не заўважылі вы нейкіх зрухаў вось у, ну, як вы сказалі, дзяржаўным стаўленні пазіцыі дзяржавы? Я маю на ўвазе круглы стол, які правяла Савецкая Беларусі, дзе прагучала, што курапаты мусяць быць такім агульнабеларускім мемарыялам. Ну, іншыя сімптомы. Ці бачыце вы іх? Ці это так гульня, на вашу думку? У нашай краіне пануе не беларуская дзяржава, не беларуская ўлада. Гэта пануе рэжым і рэжым акупацыйны. І ён будзе вырашаць усе пытанні на сваю карысць альбо на карысць тых, хто яго сюды паставіў кіраваць. Ну, безумоўна, гэта яны тут кіруюць на карысць Расіі. Мы гэта ўсё відавочна бачым. Каб гэта была менавіта беларуская ўлада, тут і былі прадстаўнікі, і чыноўнікі былі, і такого не дапусцілі бы ўвогуле. Вось гэтай праблемы ўвогуле не было б. Гэта вся праблема была бы вырашана на ўзроўні нейкіх там кабінетаў і на самым пачатку. Але з іншага боку, ўжо больш за 2 тыдні тут это адбываецца, і пакуль не разагналі гэты лагер, пакуль даюць магчымасць выказваць всю пазіцыю. Ну, ідзе просто зараз ведаеце, ідзе супрацьстаянне. Справа ў тым, што зараз улада не моцная. У яго становішча вельмі хісткае на сённяшні момант. Яна сыплецца. Вось, калі б яны былі моцныя, яны ўжо давным-давно нас разагналі бы. Ці наадварот? Ну і, магчыма, наадварот. Я маю на ўвазе, што калі б яны адчувалі сябе дастаткова моцнымі, і ім патрэбна была падтрымка народная, у тым ліку, апазіцыянераў. Здесь я просто кажу, што тут праблема глыбей, да? Тут праблема глыбей, яна ідзе сама у 37-й, у 39-й год, менавіта ж, вы ведаеце, такія ж, гэта ж трагедыі масавага расстрэлу, гэта не толькі вось у нас тут у Курапаты, гэта Катынь, і весь час вось гэтай улады замоўчвалі свае злачынства. А калі гэта злачынства, значыць, трэба прызнаваць гэта злачынства і альбо кампенсаваць людзям, да, і альбо прыцягваць тую краіну да адказнасці, якая гэта зарабіла. Ну так, да. А пакуль у нас міністр внутренних справ, гаспадар Шуневич, дэманстратыўна ходзіць часта ў мундзіры НКВД, так, і паказвае стаўленне сваё. Яшчэ раз падкрэсліваю, што гэта не наша гэта дзяржава наша, але ж рэжым гэта што тут ёсць, менавіта гэта ўлада не беларуская, это ўлада антыбеларуская. Добра, дзякуй, это быў Александр Мех з Кобрына і ягоныя сябры, якія прыехалі з Берасцейскай вобласці. Мало часу затратить. Буквально 2 слова, я так быстро скажу. Пообщавшись сегодня с местными жителями, мы поняли, что здесь очень большой вопрос коррупции. Во-первых, как эта территория перешла из одного района в другой, как... Не, она не перешла из одного района в другой. Просто тут эта зона была охранная, а потом не стала Она ее. лишилась охранного статуса, как в жилой зоне вдруг появляется разрешение согласования с архитектурой на бизнес-центр, как детский садик, который неподалеку тоже меняет владельцев, переходит в частные руки, и под гостиницу его хотят приспособить. То есть здесь идет масса таких очень-очень коррупционных решений, и было бы разумно власти отреагировать на те многочисленные письма граждан, направленные и в прокуратуру, и в администрацию президента, потому как кредит доверия не бесконечен.
и люди уже где-то на какой-то стадии теряют терпение. Добре, дякую вам велике. Як вас зовут? Валерий Фоминский. Валерій Фемінський, дякую вам велике. Ну, ми побачили, що ось наші гості з Берасейської області літерально за один день вже фактично розібралися в цій ситуації. Спадар Шорець буде розбиратися у їй ще тиждень. Ну і, видать, у нас вже закінчується час, але ми мусимо спитати непосередньо удільників цієї боротьби, оборонців Куропатов, а як вони будуть проводити цей тиждень? Мені це вельми цікаво. У них є зараз тиждень, так? Ось, давайте підійдемо до цих хлопців і спитаємо їх. Добрый вечер. Добрый вечер. Вы оборонцы Куропатов. Ось ви, так? А сказали, що ви не шмат днів уже тут ночуєте. Третій день буде. Як вас зовут? Євген. Євген. Скажіть, у вас є ще тиждень. Ну, як менше тиждень, правильно? Чим ви будете займатися тут? Сидеть, спевать песни, разговаривать на различные темы. Будем навод сподеваться, что зачинят стройку. Ну и все. Ви це вірите, так? Навод так и есть, да. Сьогодні день такий, цілий день йшов дощ. Перший день весни, але вельми, тяжко, здається, було. А як ви боронилися від дождю? Ну, ось навес учора зробили и под ним вот просидели аматы весь день. У печі грелись, так? Ну да, вот бочки с дровами и греемся. Як ви харчуєтеся? Ну, вельми добре, місцеві жихари їжу приносять, а самі готуємо. Їди хапається. Копают. Вот это намет там у вас кухня такая, да? Ну, там скорее як склад. Ага. Тобто, ну там, ось. Ще у мене таке питання. Ну, а побутові проблеми різні інші, як ви їх вирішаєте? Проблем як такових немає. У вас тут є бензин. Да, генератор люди подарили, ось, є електричність. Вот эти лямпочки, вони працюють? Ну, да, ми їх ночі включаємо, і вони всю ніч працюють. Всю ночь тут світить, так? Да. Это меры безпеки чи що? Нет, просто освещаем територію. Ну, ось ви ведаєте, що був напад, один з наметів був розбурений, які невідомі люди напали на оборонців. З того часу такого не було? Ні, більше такого не було. Добре, дякую вам. Дякую. Поспіху вам, тримайтесь. Ну, не замерзайте, Ми не замерзаємо. не голодайте. Дрова есть, не голодаем. Ну что, мы, видать, будем заканчивать наш напростовый эфир. Это была Радио Свобода. Радио Свобода. Мы заканчиваем нашу передачу «Выники дня. Бой за Куропаты». Мы вели ее отсюль, с места, где отбываются основные подеи при змаганні за тое, каб каля Куропатаў был нарэшце спынена всякое будаўніцтва, і тут паўстаў сапраўдны народны мемарыял у памяць тых ахвяраў, якія загінулі падчас 30-40-х гадоў. Ну, яшчэ мы хотели сказать некалькі слов, дакладней даць слова яшчэ Алексею Янукевичу про тыя падзеі, якія будуць адбывацца ў Курапатах бліжэйшымі днямі, калі ласка. Так, ласка. У гэтую пятніцу вельмі важна, а 18-й гадзіне тут адбудзецца агульнагарадскі мітынг супраць будаўніцтва у зоне побач з Курапатамі, і я хочу заклікаць усіх, хто можа і з Менску, і з ваколіцаў, ну, безумоўна, хто вось у гэтых раёнах жыве, абавязкова прыходзьце, прыязджайце, калі тут збярэцца сотні ці тысячы людзей. Я думаю, гэта будзе вельмі моцным словам у абарону не толькі саміх Курапатаў, але і ўсіх зонаў вакол гэтай нацыянальнай каштоўнасці. Так, дадам ад сябе, што вось Міцер Дашкевіч, адзін з галоўных арганізатараў гэтага змагання тут, гэтага лагеру, у каментары сёння сказаў, што таксама галоўны аргумент гэта сотні, можа, тысячы людзей, якія будуць сваёй прысутнасцю, сваёй яўкай даказваць, што гэту будоўлю трэба спыніць і прыслухацца да яе абаронцаў. Добра, дзякую вам, да пабачэння. Гэта была Радыё Свабода. Наступним разом.